Усе ведаюць народную мудрасць, як трывога, дык да Бога. На жаль, вось у гэтым плане я таксама не стала выключэннем. Калі маёй дачцэ Алёне было 2 месяцы, яна вельмі захварэла. І так атрымалася, што на працягу 4 месяцаў дактары проста не выходзілі ад нас. Нават аналізы у дачкі бралі дома, таму што кожны выхад на вуліцу заканчваўся новай хваробай. І тады я ўспомніла пра тое, што гаварыла мне бабуля. Яна калісьці брала мяне ў царкву, і нават да споведзі толькі 1 раз у жыцці я з ёй хадзіла. Я зразумела, што гэта праблема ва мне. Тады я і наведалася ў храм Узнесення Гасподня. Быў час напярэдадні свята нараджэння Хрыстова. І людзей, якія прыйшлі да споведзі, было вельмі шмат. Отец Александр уважліва мяне выслухаў, але папрасіў прыйсці яшчэ ў наступны раз. Калі я вярнулася дадому, у мяне было такое адчуванне, што вось я пайшла чужому чалавеку, на сябе нешта дрэннае нагаварыла, і вырашыла, што болей я ў храм не пайду. Але праз тыдзень мне успомніўся яшчэ адзін момант, звязаны з храмам. Калісьці мы з адной маёй сваячкай спазніліся на вечернее богослужение напярэдадні суботы Дмитрия Солунского. І калі мы прыйшлі, у храме застаўся толькі отец Александр. І ён узяў у нас запіскі і чамусьці сказаў пра тое, што чалавек не можа быць без храму. І мы заўсёды знойдзем нагоду, каб адмовіцца пайсці на богослужэнне. І таму ў такіх выпадках трэба проста браць сябе за валасы і весці. І вось тады я ўспомніла тое, што гаварыў отец Александр, і літаральна ўзяла сябе за валасы і зноў павяла ў храм. На той раз бацюшка мяне спавядаў і дапусціў да прычасця. Але дачка не пераставала хварэць, а так хацелася дачакацца свята нараджэння Хрыстова і яе пахрысціць. Мы пахрысцілі Алену 27 снежня, таму што я баялася, што дачка памрэ няхрышчанай. І вось яшчэ месяц доўжылася такое жыццё, калі наша сям'я знаходзілася паміж небам і зямлёй. Але праз месяц неяк усё наладзілася, дачушка паправілася. Таму што, калі вось адбыўся абрад хрышчэння, які здзейсніў отец Александр Калеснік, я расказала пра тое, што дачка вельмі хварэе, папрасіла ў яго малітву. І бацюшка сказаў мне такую цудоўную рэч: а вы прычышчайце дачку кожную нядзелю і кожны святочны дзень. І для мяне гэта было адкрыццём. Але я паслухала вось тое, што сказаў мне святар, і жыццё ў нашай сям'і наладзілася. Прайшло даволі шмат гадоў, і адна моя калега папыталася пра тое, як прымае педыятр. І вось тады я злавіла сябе на думцы, што я не ведаю, што я на працягу 6 гадоў не ўспамінала пра дактароў. Былі нейкія лёгкія хваробы, вылечыць якія я магла сама. На той момант мне хацелася сказаць і сваім дзецям, і ўвогуле нашай моладзі пра тое, што калі Гасподзь вырашыў выратаваць чалавека, то ён знойдзе спосаб, як гэта зрабіць. І мне хацелася, каб астатнія людзі знаходзілі шлях да храма нейкі лягчэйшы. І вось калі я ўжо выходзіла з дэкрэтнага адпачынку, я звярнулася да отца Александра за благословением стварыць клуб
духовного морального виховання підлітків і молоді Новикова ЧМ. І він мене підтримав і став вести зустрічі, гутарки, екскурсії у рамках цього клубу. І нам у той момент вельми допомогла наставниця середньої школи номер 4 Наталья Михайловна Янская. Что дотычится сегодняшнего дня, то в 2023 году супрацовники Несвижского райвиконкама стали инициаторами вельми важной подеи, я лічу, у житті Несвижчини, яку після підтримали вельми многие люди. Это сумісний духовно-освітницький проєкт узаходження нашої бібліотеки і Слуцької єпархії Білоруської православної церкви. Сьогодні на Несвижчині ведеться велика духовно-освітницька праця, у першу чергу святарами. І вокруг святаров шмат однодумців, які допомагають у гэтай справе. І ёсць вельмі вялікае спадзяванне, што наша моладзь будзе ведаць пра тое, што Гасподзь ёсць, што няма безвыходных сітуацый у нашым жыцці. А галоўнае знайсці дарогу да храма. Галоўнае зразумець, з дапамогай веры здзяйсняюцца самыя найвялікшыя цуды у нашым жыцці.